дзень, паважаныя гледачы. Прыехалі мы да вас казку паказаць, і не зусім звычайную. У школе нумар 10 горада Салігорска жила-была батлейка, беларуская хатка. Маленькая, але удаленькая. Чаму удаленькая? Дык паразважайце самі. Усяго 3 годзіка ёй исполнілася, а ўжо шмат дзе пабыла, шмат пастановак добрым людзям паказала. І ўсе заўсёды спяшаюцца да яе ў госці, бо чакаюць нечага незвычайнага. Вось вы, напрыклад, ведаеце, што людзі могуць у звяроў пераўтварацца? Вы спытаеце, як гэта? А галоўнае, не як, а чаму? Вось слухайце і глядзіце, слухайце і думайце, бо ведама ж, што ў кожнай казцы ёсць шмат мудрай праўды, і пра яе будзе не лішне пачуць. Батлейка, батлейка, батлейка. Чуть уже про ее не могу. Надокучила. Хопить! И не кажи, дорогий муженек, уже вуши болять от гучання у іх гэтага слова. Нічого ви не розумієте. Белорусская хатка такие цікавые спектакли ставить, что я, здається, глядела б їх і глядела. Глядела б яна, нема там чого глядеть. Вось выйти на вулицу з кім-небудь побиться, дать у вока. Воде смак, аж кров кипить. И правда, сынок, за правдым мужиком вырастешь, силу свою покажешь. Силу лепей розумом своим показать. Але коли у тебе його нема, то... Навошта той розум? Хитростью треба брать, хитростью. Там обманешь, там прикинешься, десь украдешь. Вось як правильно жить треба. Боже, что вы такое говорите? Жах, сапраўдны жах. Батлейка ставить спектаклі, якія вучаць милосердности, справедливости, добру. Добру, добро повинно быть с кулаками. А справедливости увогуле не існує. Хто мацнейший, то і справедливий. А каб жить у щастя, треба хлусить і красти. Вы ж жывёлы, вы поводите себе, як жывёлы. Хотя нет, вы не жывёлы. Жывёлы могут зразуметь. Вы звяры, дикие звяры. Бач ты ее, поскакала, а усё твое выхование. Каб моё, дык такая б не выросла. Хай бяжыць, поплача, можа адыдзе. Гэта батлейка яе такое зрабіла. Трэба забараніць ей туды хадзіць. У сям'і, кажуць, без вырадка не бывае. Хотим отпочнем, побегай, верница. Солодкий сон бачу, быццам стол посеред хаты стоїть. А там присмаков розных, колбаса, сянёдочка, сальце с прослойкой, смакота. Жонка, а жонка, давай снедать. Ой, ой-ой, медведь, вон отсюль, вон! Лиса, откуль ты в моей хате? Где моя жонка? Який медведь? Ты медведя с собой провела? Вой, а голос, як у моего мужа. Быццам голос жонки чую. Что это? Я, медведь, лиса моя жонка? Дорогий мой муженек, мы что, у звяров ператварыліся? Атрымліваецца, что так. Гэта, мабыць, нас дачка прокляла. Дзе яна? А хто яе ведае? Учора як збегла з хаты, так і не прыходзіла. Ой, медведь, лиса, мама, тата, да поможите!
Тихо, супакойся, гэта мы. Хто мы? Твоя мама і тата. Як гэта? Я таксама звер? Я воўк? Што рабіць? Дзе моя сястра? Гэта яна вінаватая. Без панікі. Хадзем шукаць нашу дачку. Можа, яна ў сваю батлейку пайшла. Яшчэ трэба знайсці тую батлейку. Дзе яна знаходзіцца? Я чуў, што яна працуе тут пры бібліятэцы школы нумар 10. Хадзем хутчэй, трэба знайсці гэту школу. Хадзем. Хай я толькі убачу яе, я їй покажу, як з нас звяроў рабіць. Дык калі ўжо мы пачнём рэпетыцыю? Зараз пачнем. Трэба рэжысёра дачакацца. Ён трохі затрымліваецца, бо дамаўляецца наконт тэатральных касцюмаў. Калабок, глянь, а чаму гэта наша Алеська такая сумная? Не ведаю. Давай падыдзем і спытаем. Алеська, ты чаму такая сумная? Нават устрывожаная ты нейкая. Што здарылася? Не ведаю нават, як сказаць. А ты скажы, як ёсць, можа мы чым дапаможам. Ды з бацькамі я пасварылася. І з братам. Нават дома не начавала. З бацькамі сварыцца нельга. Я таксама некалі ад бабулі, дзядулі ўцёк. А пасля раскаяўся, зразумеў і папрасіў у іх прабачэння. Так, старэйшых увогуле паважаць трэба, а сям'ю дык у 100 разоў больш. Любіць трэба родных сваіх. Дык я і люблю іх. Вельмі люблю. Але ж яны забараняюць хадзіць мне ў батлейку. Кажуць, што менавіта батлейка навучыла мяне так з імі размаўляць. Ну так справа не пойдзе. Чаму яны так вырашылі? Яны ж ніколі ў нас не былі, не бачылі ніводнага спектакля. Адкуль у іх такія думкі ўзніклі? Не ведаю. Вось таму і ўзніклі, што ні разу у нас яны не былі. Яны ж не ведаюць, што тут у нас і як. Дык я ім расказвала, што спектаклі нашы вучаць дабру і міласэрнасці, выхоўваюць добразычлівыя рысы характару. Колькі не кажы слова цукар, у роце саладзей не стане. Я гэта к таму, што казаць адно, а пабачыць на свае ўласныя вочы зусім другое. Згодзін з вожыкам. Трэба іх у госці запрасіць. Я і запрашала, але яны не хочуць ісці. Так, праблемка. Будзем думаць. Прабачце, што спазніўся. Затое я з Анжэлай Леанідаўнай дамовіўся наконт пашыву новых касцюмаў. Яна паабяцала за 2 тыдні выканаць заказ. Здорава! Цудоўна! А пакуль што без касцюмаў наладзім рэпетыцыю. Я думаю, што сёння рэпетыцыю трэба перанесці на іншы дзень. Гэта чаму яшчэ? Вось Алеся наша усю ноч праплакала, не спала, настрою ніякага няма. Якая з яе сёння артыстка? А што здарылася? Дык у сям'і ў яе праблемы, уцякла з дому. Нядобра гэта. Бацькі, мабыць, хвалююцца, зноў збіліся ў пошуках дачкі. Дык яны не чуюць мяне, ці не хочуць чуць. Усё роўна, так нельга. Бацькі ёсць бацькі. Значыць, кепска гаварыла, если яны цябе не пачулі. Яшчэ раз паспрабаваць трэба. Яны ее в батлейку не пускают. Вось она и разлапалася, и накричала на их. Звярамі нават обозвала. Вось як? Сорамна. Алеська, табе павінна быць сорамна. За што? За тое, што абазвала бацькоў. Гэта недапушчальна. Не чакаў гэтага ад цябе, Алеся, не чакаў. Я не хацела іх крыўдзіць. Так атрымалася. На сёння рэпетыцыю адмяняем. Ідзіце ўсе дадому. Сустрэнемся заўтра. Так, есть над чым падумаць. Трэба напісаць сцэнарый, у якім асноўнай думкай будуць добразычлівыя адносіны да родных, сяброў, ды і ўвогуле да жывых істот.
а ўжываць пагражальныя словы ну зусім недапушчальна. Тата, мама, Янка. Нікога няма. Дзе гэта яны ўсе падзеліся? Ай-яй-яй, дапамажыце! Мама! Олеська, Олеська, не бойся, это мы, твоя семья. Як гэта сям'я? Я што, у звера пераўтварылася? Ты-то не, а вось мы з твоєю допомогою переутворилися. Вертай нам зараз же чоловіче обличчя. Я тут ні при чим. Як же я можу вас перетворити назад у людей? Вой, дочушка, не ведаем як, але після того, як ти со злостю сказала на нас, що ми звери, ми набили звірине обличчя. Я ж не хотела. Я ж не ведала, що так атрымаецца. Што ж робить? Хотела, не хотела, якая теперь розница? Расколдовывай нас назад. І правда, Олеся, пожартовала і хопить. Ми зрозуміли так само свою помилку. Переглядим свої відносини до твоего любимого занятку. Тільки верни нам чоловіче обличчя. Я правда не ведаю, як гэта зрабіць. А ты поспробуй попросить у нас пробачення за то, что обозвала нас зверами. Может, это подейничает? Так, проси пробачення. З вялікім задавальненнем. Дорогие моя мамочка, таточка, братик, даруйте мне, калі ласка, што я пакрыўдзіла вас. Я вас вельмі шчыра люблю. Станьце зноў людзьмі. Ну, і чому все засталося так, як ёсць? Нічого не атрымалася. Я не хочу быть звером, не хочу. Верни меня назад. Я сама хочу гэтага ўсім сэрцам. Я што-небудзь прыдумаю. Пачакайце, я пабегу, параюся з сябрамі батлейкі, бо, як кажуць, адна галава добра, а дзве, а тым больш тры лепш. Пачакайце мяне, я хутка. Ходім покуль що і ми з хати, а то сусіди зойдуть, сполохаються. Ходім, ходім. Пакуль што почитаецца тэкст сцэнарыя. Прыйдзе Алеся і пачнем рэпетыцыю. Я гэты тэкст некалькі разоў уже прачытаў. А я его амаль что на память выучил. Прывітанне ўсім. Привитание, добрый день. Ну, Алеська, як справы? Памірылася з бацькамі? У мяне такое здарылася, такое. Что здарылася? Я пришла додому, а там замест сям'і медведь, лиса і волк. Дык пайшлі хутчэй, мы выганем гэтых звяроў з хаты. Я іх іголкамі пракалю. Справа больш складаная, чым вы думаеце. Гэта моя мама, тата і братик. Як так? Нешта мы не разумеем. Я ж казала, што за злосцю абазвала іх звярамі. Вось яны і набылі звярыныя аблічча. Так, дрэнная справа. А ты прасіла ў іх прабачэння? Вядома, прасіла, шчыра, ад усяго сэрца, але ніякага выніку. Трэба падумаць. А может, причина еще у тым, что ты там попросила их пробачення. Твоя вина знята, але ж яны таксама виноваты, бо насміхаліся з батлейкі, не верылі ў чароўную сілу слова. Малайчына, Колобок, гэта ідэя. Трэба запрасіць твою сям'ю да нас у батлейку і паказаць ім спектакль, каб яны упэўніліся, што беларуская хатка вучыць менавіта дабру. Яны шчыра раскаюцца, і гэта можа дапамагчы ім зноў стаць людзьмі. Ідзі, Алеська, кліч бацькоў брата. Я думаю, цяпер яны згодзяцца прыйсці да нас у батлейку. Гэта ў іх інтарэсах.
Чистенькая, аккуратненькая. І што з таго? Я як быў волкам, так і застаўся, хоць і прыйшоў у гэту вашу хатку. Пачакай, не ўсё адразу. Зараз вы сядзеце ў глядзельную залу, а мы пакажам вам спектакль. Калі вы зразумееце яго сэнс, і ён нам сапраўды спадабаецца, то можа ўсё і атрымаецца. Можа, толькі можа? Я ж не магу ведаць дакладна. Мы падумалі, што чараўніцтва прападзе ў тым выпадку, калі пакаецеся ў сваіх учынках і вы, і я. Так мы и так каемся. Прабачце мне, калі ласка, але мне здаецца, што не вельмі шчыра. А трэба шчыра паверыць у чарадзейнасць слова. Ды што нам застаецца? Паказваць ужо свой спектакль. Горш не будзе. Глядзець, дык глядзець. Ну вось і добра. Ідзіце ў глядзельную залу, сядайце утульна, а мы пачнем прадстаўленне. Глядзіце казку «Вожык і заяц». Я веселый заяц-хват, самый смелый, самый дужий, самый пригожий, самый багатий, нікого ровного мне нема. Привитание, заяц. А ты хто такий, каб я вітався з тобою? Я просто вожик, только ветливый розни от тебе. Кому твоя ветливость потребная? Головне ведать собі ціну і мать гроші. Это, ведомо, не кепсько мець гроші, але ветливость, кажуть, гори може зрушить. Не вчи мене жить, і я не скажу, куди тобі треба йти. Цікаво, куди ж мені, на твою думку, треба йти? Іди ти, вожик, лісом до чорта. Эх, заяц, шкода мне тебе, життя ще тебе навучить. Себе пошкодуй, колючий мячик. Я веселый, смелый заяц, сам собой я дорожу. И куда я так спешаю, я никому не скажу. Вой, як лапка болить, мабуть, зламав. Як же мне до хатки теперь добраться? Вожик, почекай, я, здається, ногу зламав. Ти ж не сказав, істи лісом. Ось я йду по себе потихеньку. Дик допоможи мені, я тобі гроші заплачу. За гроші ветливість не купиш. Далася тобі твоя ветливість, кольки ти за її хочеш? Ех, заяць, нічого ти так і не зрозумів. Ну, бувай здоров. Ей, почекай, а мені що робити? Ти ж ведаєш собі ціну. Ось і купи допомогу. Дик ти гроші не береш. У кого я ще її тут купити можу? Може, хто буде проходити мимо. Ну, коли? Откуль я веду коли? Я ж не екстрасенс. Може, сьогодні, може, завтра, а може і простий день. Як простий день? Я ж помру від голоду і холоду. Допоможи мені, ну, коли ласка. А ти, оказывается, ветливое слово ведаєш? Ну, добре, допомогу. Але один я не справлюся. Наоборот, я ще й колючками своїми тебе пораню. Почекай криху, пойду шукати допомогу. Дякую, щиро дякую. Тільки недовго, коли ласка. Добре, добре, постараюся. Бачите його, і щиро може бути. Ой, як болить лапка невыносна. За что мне это все? За что? Кар! За толькі што сябе любіш, а іншых крыўдзіш. Кар! Мабуть, мяне покарал звярыны бог. Век ему молиться буду. И характер поменяю. Только выбраться с этой ситуации. Божечка, пробачь мне, да поможи. Ось людей привел тебе на допомогу. Зайчик, як же гэта здарылася? Моцна лапка болить. Ой, моцно. Прыгнул, спотыкнулся и бац, не ступить. Да, я добре гляну. Припухла лапка.
А може просто вибіг? Не думаю. У любым випадку треба до доктора ніяк добиратися. Давай візьмемо його під лапки. Він у нас обопреться і так на одній лапі попригає. Я дома ж попрыгаю. Только не кидайте меня. Бачиш, заяць, не завсёды гроші все рішають. Зрозумів? Зразумел, конечно, зразумел. Доброе сердце людей не дає мне загинуть. Вось, не той хорош, хто багатий прихож, а той хорош, хто на справу гош. Ходім уже у лесную больницу, а то хутко стемнеє. Щасливої вам дороги! Бачите, поважані глядачі, слово здольне творить суд. Правду люди кажуть, шануй других, то й тебе пошанують. Сапраўды, коли робиш дренне для інших, то робиш дренне і для себе. Пойду я своей дорогой, а вы думайте и разважайте. Дай вам Бог розуметь. Ну як, мої родненькі, вам сподобався наш театр Батлейка? Сподобався, особливо спектакль. І ти, дочушка, вельми добру роль виконувала. Даремно мы насмехались из тебе. Добро, что ты ходишь в Батлейку. И сябров тебе много, и справу ты добрую робишь. Переносишь деткам радость своей гульней. Ми по магчимості будемо навідати вашу білоруську хату, коли ти запросиш. З радістю. Мені так приємно від вас гэта чуць. І мені сподобалося. Я б хотів навіть стати актером Батлейки. Але ж ось моє вовчине обличчя усе портить. Нічого страшного. Пакуль што будеш ваўчка іграць у нас у тэатры, а пасля, я упэўнена ў гэтым, ты зноў станеш чалавекам. Сами виноваты. Няма теперь чего скардиться. Як там у твоей касцы вожик казал? Коли робиш дрэннае для інших, то робиш дрэннае і для себе. Так, гэта правда. Пайшлі спаць. Завтра подумаем, як нам жыць далей. Раніца, як вядома, разумнейшая за вечар. Доброй ночи! Соніка ўжо высока. Трэба сняданак рабіць. Расчыню-ка я бліны. Жонка, які водори по хаті йде. Блінцами запахло. А вой! Ах, моя жоночка родненькая, где ж твоя шерсть лисица делася? Вой, не ведаю, якое шчасце, і ў цябе кость медвежья пропала. Чародейство зникло, ура! А як наш сынок? Сынок, ідзі сюды хутчэй. Мама, тато, ми знову стали людьми! Ура! Здорово! Цуд! Сапраўдны цуд! Ніякого цуду. Просто коли робиш дренне для інших, то робиш дренне і для себе. Бачите, дорогі наші глядачі, усьо так, як я вам спочатку і казала. У кожнай казцы ёсць шмат мудрай правды. Мы спадзяёмся, вы зразумелі, чаму і калі людзі трацяць чалавечае аблічча. І як жа трэба жыць, каб не ператварыцца ў звяроў. Галоўнае, памятайце народную мудрасць. Калі робіш дрэннае для іншых, то робіш дрэннае
і для сябе. Таму шануйце людзей, то і вас пашануюць. Усяго вам добрага, да новых сустрэч!